Якая страшная тэндэнцыя заўважная ў беларускім войску? Чаму спецслужбы прызналі віцебскага школьніка тэрарыстам? І што за новы указ рыхтуе Лукашенка? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Чарговая трагедыя адбылася ў беларускай арміі. Малады салдат тэрміновай службы здзейсніў самагубства на памежнай заставе Усава, што ў Гродзенскай вобласці. Вядома, што хлопцу быў усяго 21 год, і яго прызвалі ў войска мінулай восенню. Што стала прычынай, пакуль невядома, але салдат здзейсніў свой страшны ўчынак, калі быў у нарадзе па ахове мяжы. Прычым гэта далёка не першы такі выпадак за апошні час, і заўважная, дзіўная і страшная тэндэнцыя. Па-першае, за паўтара года цяперашняя трагедыя ўжо шостая, і гэта вельмі шмат. Па-другое, паглядзіце самі. Пару месяцаў таму ў сакавіку самагубства здзейсніў 19-гадовы салдат, і адбылося гэта каля мяжы з Літвой. Брыгаду хлопца адправілі туды падчас праверкі баявой гатоўнасці. Яшчэ мінімум 4 аналагічныя трагедыі адбыліся ў 23-м годзе. У снежні самагубства салдата на Гомельшчыне. Хлопец служыў у мазырскім памежным атрадзе. У жніўні адразу 2 трагедыі. Адна ў Печах, а другая на Гродзеншчыне, таксама ў памежнай службе. Яшчэ адна бяда здарылася на Берасцейшчыне пад Камянцом, і зноў жа ў памежнай службе. То бок, 6 самагубстваў, 5 з якіх адбыліся ці то з памежнікамі, ці то каля мяжы. І тэндэнцыя відавочная, але чаму так? Здагадкі могуць быць розныя, але адна з версій банальная, бо памежнікам прасцей атрымаць зброю, яе выдаюць у нарад. Але ж іншыя пытанні таксама застаюцца. Напрыклад, куды глядзяць камандзіры, афіцэры і вайсковыя псіхолагі? Чаму ў мірнай Беларусі, якая ні з кім не ваюе і ваяваць не збіраецца, як любіць паўтараць Лукашенка, сістэматычна гінуць маладыя салдаты? Ці праводзіліся разбіральніцтва ў вайсковых частках? І калі так, то якія вынікі? Адказаў на гэтае пытанне, як вы разумееце, няма, і ўлады даваць гэтыя адказы не збіраюцца. Разварочваецца новая гучная справа. Сілавікі затрымалі некалькіх школьнікаў і цяпер шыюць ім абвінавачванне ў тэрарызме. Па афіцыйнай версіі, падлеткаў затрымалі пасля наводкі заходніх спецслужбаў. Тыя звярнуліся ў КДБ Беларусі і паведамілі пра тэлеграм-каналы, дзе распаўсюджвалася інфармацыя аб вырабе выбуховак. Некаторыя з падпісчыкаў такіх каналаў былі беларусамі. Да іх хутка прыйшоў КДБ, але аказалася, што гэтыя падпісчыкі проста школьнікі. Тым не менш, справа закруцілася. Цяпер прапагандысты АНТ паказалі вялікі сюжэт пра затрыманых падлеткаў. Па словах аўтараў, агулам сілавікі схапілі каля дзясятка школьнікаў, але ў сюжэце паказваюць толькі 3. 2 хлопцаў з Магілёва і 1 з Віцебска. Паміж сабой яны ніяк не звязаныя, але для нагнятання аўтары сюжэта перабіваюць іх расповед кадрамі падпалаў, нацысцкай хронікі і гэтак далей. Акрамя таго, гледачоў запэўніваюць, што падлеткі дзейнічалі пад кантролем, прабачце за такую цытату, украінскіх нацысцкіх груп. Але калі адкінуць прапагандысцкае шалупінне, то атрымліваецца вось што. Затрыманыя школьнікі шчыра прызналіся, што ў каналах і чатах сапраўды сядзелі, выбухоўкамі сапраўды цікавіліся, пасля выраблялі іх самастойна дома і ўзрывалі ў лесе. Выбухі здымалі на мабільнікі, але ж ніхто не пацярпеў. Нічога і нікога падлеткі не ўзрывалі. У выніку 2 з паказаных школьнікаў выратавала тое, што яны яшчэ надта малыя. Яны не дасягнулі ўзросту адказнасці, адпаведна, іх паставяць на ўлік. І можа неяк пакараюць бацькоў. Вось і ўсё. А вось падлетак з Віцебска старэйшы, вучыцца ў 10 класе, а значыць ужо трапляе пад крымінальную адказнасць, і яго вырашылі пакараць па поўнай праграме. Цяпер хлопец знаходзіцца ў СІЗА. На яго завялі справу па 2 артыкулах. Першы — чакана гэта незаконныя дзеянні ў дачыненні да выбуховых рэчываў. Пакаранне за такое да 7 гадоў калоніі. А вось другі больш сур'ёзны. Гэта падрыхтоўка да акту тэрарызму. Па ім хлопца могуць пасадзіць на тэрмін аж да 15 гадоў. Прычым адзначым, мы не збіраемся апраўдваць падлетка, але ў сюжэце прапаганды не паказалі доказаў, чтоб сведчылі пра ягоны план здзейсніць нейкі тэракт. Але ж ад паказальнай расправы школьніка гэта не ўратуе. 35-гадовы беларус загінуў у Афрыцы. Жыхар Ліды Александр Жэкздрын часта мяняў працы. Быў і кіроўцам, і менеджерам, і нават займаўся крыптавалютай, але з грашыма ўсё ніяк не атрымлівалася, таму мужчына з'ехаў на заробкі ў Расію. Там ён завербаваўся да вагнераўцаў і паехаў у Афрыку служыць кіроўцам. У лістападзе 23-го года Александр сказаў сваякам, што едзе ў Малі. Там расійскія найміты дапамагаюць мясцовай хунце адбівацца ад джыхадысцкіх груповак. Але лічаніну не пашчасціла.
Цяпер стала вядома, што ў Афрыцы мужчына пражыў усяго толькі пару месяцаў. Ужо ў студзені 24 года яго жонцы паведамілі, што Александр Жэхздрын загінуў ад агнястрэльных раненняў каля сталіцы Малі, горада Бамака. Пахавалі Александра на радзіме. Яго цела перавезлі ў Беларусь супрацоўнікі ПВК. У мужчыны засталася жонка і 2 непаўналетнія дачкі. У Салігорску быў вынесены прысуд па страшнай справе. Там маладая маці забіла сваё дзіця, якому было ўсяго толькі 11 дзён. Спачатку жанчына казала, што малы сын упаў са спабівальнага століка, але пасля прызналася, што яна сама шпурнула немаўля на падлогу, бо ёй было вельмі цяжка з ім спраўляцца. Свой учынак маці тлумачыла стомленасцю і паслярадавой дэпрэсіяй. Цяпер яе судзілі. 20гадовую жанчыну прызналі вінаватай у забойстве малога сына і вырак 12 гадоў калоніі. Прычым злачынства лічыцца асабліва цяжкім, а значыць, што выйсці на волю датэрмінова жанчына не зможа. Ёй прыйдзецца адбыць пакаранне цалкам. Што робяць беларускія ўлады са сваімі памылкамі? Прымушаюць плаціць за іх звычайных беларусаў. Ёсць у Беларусі такое дзяржаўнае прадпрыемства Белкапсаюз. Гэта вялікая гандлёвая сетка, якая абслугоўвае ў асноўным сельскую мясцовасць, і працуе яна так сабе. Пастаянныя праблемы і страты. Для разумення, на 1 мая 24 года дзірка ў фінансах Белкапсаюза складала 6 мільёнаў рублёў, ці амаль 2 мільёны даляраў. І гэта яшчэ лічыцца адносна добры паказчык. Раней было ў разы горш. То бок, ёсць гандлёвая сетка, якая так гандлюе, што не прыносіць грошы, а толькі сама іх траціць. Закрыць яе ўлады не могуць, бо Лукашенка не дазволіць. Маўляў, як жа так пакінуць вёску без крамаў і прадуктаў? Наладзіць працу, як бачым, лукашэнкаўцы таксама не могуць, і атрымліваецца замкнёнае кола і нейкі праклём. Але ж цяпер чыноўнікі нарадзілі рашэнне. Як заўважыў партал Зеркала, улады прыдумалі простую схему. Хай правалы дзяржаўнага прадпрыемства аплачваюць прадпрыемствы прыватныя. Для гэтага прапануюць увесці спецыяльны збор з гарадскіх гандлёвых сетак, умоўна, з таго ж Еўраопта і іншых. З іх будуць браць частку грошай у спецыяльны фонд, а той фонд пасля будзе аддаваць фінансы на падтрымку гандлю ў сельскай мясцовасці. І вуаля! Адметна таксама, што прыдумала такі схематоз Інеса Караткевіч, кіраўніца таго самага безнадзейна стратнага Белкапсаюза. Яна паведаміла, што праект адпаведнага указа ўжо рыхтуецца, так што падобна гэта ўзгоднена з Лукашэнкам. Бо пра яго стаўленне да прыватнага бізнесу вядома даўно. Лукашенка ніколі не саромеўся лішні раз падаіць прыватнікаў. Таксама Караткевіч прагаварылася, як працуе яе арганізацыя. Па словах чыноўніцы, адна аўталаўка, якая абслугоўвае 12 населеных пунктаў, не зарабляе ані капейкі. А наадварот, такая крама на колах прыносіць страты ў 2140 рублёў штомесяц. Адметна таксама, што Лукашенка і яго падначаленыя ратуюць Белкапсаюз усе 30 гадоў кіравання. У 2005 годзе арганізацыі выдалі бюджэтную пазыку на 30 мільярдаў рублёў і паабяцалі за 2 гады зрабіць яе карцінку. Калі 2 гады прайшлі, то ні пра карцінку, ні пра 30 мільярдаў ніхто ўжо не ўспамінаў. Справы ў Белкапсаюза станавіліся ўсё горш. Калі ў 2010 годзе яго доля на рынку складала 12%, то да 2020 года яна скарацілася да 4%, а ў 2023 годзе была ўжо толькі 3%. І колькі б Лукашенка не крычаў на сваіх чыноўнікаў і што б яны не рабілі, усё безвынікова. Пры гэтым саму сетку скарачаць ніхто і не думаў. Яна была і застаецца монстрам, які харчуюцца бюджэтнымі грашыма. 3,5 тысячы крамаў па ўсёй Беларусі. Пры гэтым заробкі там адны з самых нізкіх у галіне, а большасць арганізацый застаюцца глыбока стратнымі. Не дапамагалі ні пагрозы навесці ваенную дысцыпліну, ні змены начальнікаў і ўвогуле нічога. Умоўна кажучы, пацыент даўно памёр, але адключаць яго ад апаратаў Лукашенка не хоча, а чыноўнікі не рашаюцца. Пакуль па тэлебачанні паказваюць тэрарыстаў, якіх лепяць са школьнікаў, сілавікі рыхтуюцца да супрацьстаяння з сапраўднымі пагрозамі. Вучэнні па рэагаванню на тэракты цяпер пройдуць у Брэскай вобласці і ўдзельнічаць у іх будуць усе. Міліцыя, КДБ, Мінабароны, памежнікі і нават ратавальнікі. Сцэнаром вучэнняў прадугледжаны ўдзел ваеннай тэхнікі, таму магчыма абмежаванне руху на дарогах. Адзначым, што да таго ў Віцебску адпрацоўвалі эвакуацыю 5000 гледачоў з летняга амфітэатра. Як бачым, хоць беларусаў увесь час і супакойваюць, самі сілавікі рыхтуюцца да найгоршых варыянтаў.
Бязлітасная мода альбо незвычайная аперацыя дзеля прыгажосці. Калі мужчыны сумуюць, што лысеюць, то ў дзяўчат свая бяда, і гэта бровы. Незадаволеная сваёй знешнасцю беларуская знайшла нечаканы выхад. Яна паехала ў Турцыю ў клініку па перасадцы валасоў, дзе перасадзіла сабе бровы. Валасы для аперацыі бралі ў яе ж з задняй часткі галавы. Як выглядалі наступствы, дзяўчына паказала ў соцсетках. Дарэчы, па яе словах, сінякі пад вачыма гэта наступствы анестэзіі. Выглядае дзікавата, але гэта пакуль. Пра канчатковую форму броваў можна будзе казаць недзе праз паўгады. Каштуе такое шчасце ад $1000 і да 2,5. Праўда, цікава, калі мода на шырокія бровы пройдзе, ці паедзе дзяўчына на новую аперацыю па іх выдаленні. Змяю знайшлі ў аўтобусе. У мінскім транспарце заўважылі вось такога пасажыра, а дакладней дваіх. Малады хлопец на сваіх плячах вёз гіганцкую змяю. Што гэта за змяя, незразумела, але падобная на жоўтага пітона. Ці быў у яе квіток, альбо можа праязны, таксама таямніца. Небяспечная фізкультура. З'явілася яшчэ адно дзіўнае відэа з Мінска. На ім мужчына адціскаецца проста на сярэдзіне праязной часткі, не звяртаючы ўвагі на аўтамабілі. Што гэта было, незразумела, але такога спартсмена можа чакаць штраф, бо гэта парушэнне правілаў дарожнага руху. Пешаходам нельга затрымлівацца вось так пасярод дарогі, нават на раздзяляльнай паласе. За дзяцей заплацяць бацькі у самым прамым сэнсе. Пачаліся летнія канікулы, і беларуская міліцыя папярэджвае, што калі вашых дзяцей зловяць уначы на вуліцы, то прыйдзецца плаціць. Па законе з 11 вечара па 6 гадзіны раніцы дзеці да 16 гадоў павінны з'яўляцца на вуліцы толькі з бацькамі. За парушэнне штраф 2 базавых велічыні альбо 80 беларускіх рублёў. Калі ж з імі здарыцца нешта кепскае, то бацькоў могуць і ўвогуле пасадзіць. За пакіданне ў небяспецы непаўналетніх прадугледжана крымінальная адказнасць з пазбаўленнем волі на тэрмін да 3 гадоў. Паказальная справа. Падчас інтэрнэт-маніторынгу міліцыя пабачыла відэа з так званым зачэперам. Мужчына, які прычапіўся да тралейбуса і трохі пракаціўся такім незвычайным чынам. Вынік чаканы, затрыманне і прымусовыя здымкі ў роліку з выбачэннямі. Мужчына аказаўся дарослым, яму 28 гадоў. У відэа сілавікоў ён сказаў, што ў той дзень выпіў, але цяпер раскайваецца і прызнаў віну. Праўда, ці пакараюць яго неяк, пакуль незразумела. Але галоўнае ў гэтай навіне не дурасць п'янага хулігана, а фраза пра інтэрнэт-маніторынг міліцыі. Гэтая фармулёўка апошнім часам вельмі часта сустракаецца ў справаздачах сілавога ведамства. Прасцей кажучы, у пошуках ахвяр міліцыянты аглядаюць відэа ў соцсетках беларусаў і пасля заводзяць справы, у тым ліку і палітычныя. Таму, выстаўляючы чарговае відэа ў соцсетках, не забывайцеся, цалкам магчыма, што раней ці пазней яго пабачыць таварыш маёр. У Віцебску ўводзяць дрэс-код для маршрутчыкаў. Цяпер ад іх патрабуюць адзявацца ў стылі светлы верх, цёмны низ. Шлёпкі, шорты і спартыўныя касцюмы пад забаронай. За выкананнем новых правілаў будуць сачыць даішнікі. Абяцаюць праверкі і штрафы для парушальнікаў. Прычына такога марафету простая. У Віцебску пройдуць адразу некалькі вялікіх мерапрыемстваў. Гэта славянскі базар, дзень горада і форум рэгіёнаў Беларусі і Расіі. Вось мясцовыя ўлады і вырашылі навесці парадак. Вось такія навіны панядзелка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.